Каля 3,5 мільёнаў беларусаў зрабілі прышчэпкі ад грыпу. Актыўная фаза кампаніі па вакцынацыі працягнецца да канца лістапада. Асаблівая ўвага найбольш уразлівым катэгорыям. Перш за ўсё, гэта медыцынскія работнікі. З іх прышчэплена больш як 90%. Таксама ў зоне рызыкі дзеці да 3 гадоў, пажылыя грамадзяне, людзі, якія пакутаюць на хранічныя захворванні і цяжарныя жанчыны. З гэтай катэгорыі прышчэплена больш як 70%. Вынікі моніторингу показують, що те, хто зробив прищепку, хворіють на грип у 3 рази радіше, ніж те, хто відмовився від її. Зараз у Білорусі означається сезонний рост захворювання на острі респіраторні інфекції, характерні для цього періоду года. Захворювання характеризується низькою інтенсивністю. Серед пацієнтів переважають діти – 70%. Епідеміологічна ситуація знаходиться на постійному контролі Міністерства охорони здоров'я.